Картэж лімузінаў, вышэйшая ўзнагарода, падарункі, павітанні шчаслівых людзей. Віктор Лукашенко гасціў у Ереване. Трапіў у камеры і сямейны бізнесовец Мікалай Варабей. Візіт не афішаваўся, але здымкі апублікаваў армянскі бок. Сын Лукашэнкі прылятаў у якасці прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту, а ўжо сёння дзяржаўны бізнес-джэт выляцеў у Абу-Дабі. Залатое жыццё за грошы беларусаў. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, і сёння ў нас. Пра беларускія справы ў Давосе. Міжнародны эканамічны форум з уплывовымі асобамі гэтага свету. Ці дапамогуць беларусам? У нас сваякі і сябры ў турмах. І ўся Беларусь цяпер падобная на турму. А рэжым прадае наш суверэнітэт Расіі. Таму наш прыярытэт – выратаваць нашу нацыю, нашу незалежнасць. А ў Лукашэнкі абмеркаванне ваеннай дактрыны і канцэпцыі нацыянальнай бяспекі, пошук ворагаў, а для школьнікаў курс вайсковага перакладу для допытаў шпіёнаў. Фактычна ідэя вось такой увогуле мілітарызацыі грамадства і прынамсі такога асабліва уцягнення ў гэта дзяцей. І спісы найбольш адданых ды правераных. Рэжым рыхтуецца да псеўдавыбараў, будзе і канкурэнцыя. Перамогуць самыя заслужаныя перад сістэмай. Даже в условиях вот такого сильного авторитарного режима все равно искать возможности строить гражданское общество внутри Беларуси. І адразу Давос, сусветны эканамічны форум, а на ім пра беларускія справы. Святлана Ціхановская выступіла на сайт-івэнце, прысвечаным адбудове ўкраіны і сістэме бяспекі. Абраная прэзідэнтка Беларусі пераконвае краіны захаду, што трэба ўспрымаць супрацьстаянне расійскай агрэсіі не як іх канфлікт дзесьці далёка ва ўсходняй Еўропе, а як агульную вайну за нашыя агульныя каштоўнасці. Ярослаў Сцяшек. Беларусь можа пачакаць, пакуль улады ўкраіны будуць гатовыя да афіцыйных сустрэчаў, але ўсё роўна будзе падтрымліваць Кіеў у барацьбе супраць расійскай агрэсіі. Але не Беларусь Лукашэнкі, а дэмакратычныя сілы. Так Святлана Ціхановская адказала на пытанне аб магчымых сустрэчах у Давосе з прадстаўнікамі ўкраіны на ўзроўні міністра і дарадцы замежных справаў. Ціхановская удзельнічае ў сусветным эканамічным форуме ўжо другі раз. Я буду выступаць на тэму бяспекі ў рэгіёне і ролі Беларусі. Разам з прэзідэнтам Венгрыі, Польшы і міністрам замежных справаў Украіны. Мы павінны выцягнуць Беларусь з вайны. Мы пастараемся знайсці новых саюзнікаў у свеце. У межах форуму у Давосе прайшло асобнае мерапрыемства, арганізаванае Грэцыяй і прысвечанае Беларусі і тэме дэмакратыі. Пра катаванні палітвязняў і пра нявольніцкую працу ў беларускіх турмах Ціхановская мае паразмаўляць і з чыноўнікамі ды бізнесменамі на прыёме, арганізаваным тут генсекам ААН Антонію Гутэрышам. Сюды прыязджаюць лідары краінаў Азіі, Афрыкі, Паўднёва-ўсходняй Азіі. І для якіх тэма Беларусі то ўвогуле нешта далёкае, незразумелае. Ну і іх трэба ўвесці ў курс справы, паказаць, што таксама важна знайсці супольны інтарэс. Ну, вось запрасілі Святлану Ціхановскую, напрыклад, на урадавы прыём урад Катару. У Давосе Святлана Ціхановская сустрэлася з вядомым фінансістам Білам Браўдерам, які арганізаваў прыём для праваабаронцаў, чыноўнікаў і міністраў. Біл Браўдер завочна асуджаны ў Расіі. Яго затрымлівалі паводле міжнароднага ордару Крэмля, бо некалькі гадоў таму брытанскі фінансіст ініцыяваў акт Магніцкага. Гэта закон аб санкцыях краінаў захаду супраць расійскіх уладаў, названы ў гонар загінулага ў маскоўскім СІЗА матроская цішыня юрыста Сергея Магніцкага, які і выявіў маштабную схему выводу сродкаў з расійскага бюджэту. І Браўдер працягвае актыўна лабіяваць новыя санкцыі. Расейцы і іхныя пасярэднікі выдатна ўмеюць хаваць рэчы, класці іх у скрынкі унутры скрынак, унутры яшчэ іншых скрынак і хаваць усё ў кампаніі і трасты. Як ураду атрымаць інфармацыю? Я прапановую папраўку да закону, якая б стварыла юрыдычную адказнасць для любога, хто
хто дапамог асобе пад санкцыямі, каб гэты памагаты пад пагрозою пакарання стаўся інфарматарам ураду. Нам важна, каб Біл Браўдер ён разумеў важнасць Беларусі, ну і асобна акцэнтавалі увагу на тым, каб не клалі Беларусь і Расію ў адзін кошык. У Давосе каманда Святланы Ціханаўскай прасоўвае ідэю міжнароднага фонду дапамогі рэпрэсаваным, іх сем'ям і былым палітвязням, а таксама шукае падтрымкі ў будучым правядзенні дэмакратычных рэформаў у Беларусі пасля змены ўлады. Мы, беларусы, прасоўваем свой парадак дня, бо ў нас сваякі і сябры ў турмах, і ўся Беларусь цяпер падобная на турму. А рэжым прадае наш суверэнітэт Расіі, таму наш прыярытэт – выратаваць нашу нацыю, нашу незалежнасць. Галоўны дзень выступленняў Святланы Ціханаўскай у асноўнай праграме ў сераду. Сам форум працягнецца да пятніцы. Ярослаў Стешык, Белсат. Таксама насычаны дзень у Давосе атрымаўся для Владзіміра Зеленскага. Прэзідэнт Украіны правёў перамовы з дзяржаўным сакратаром ЗША Тоні Блінкенам, старшынёй Еўракамісіі Урсуляй фон дер Ляйен і генеральным сакратаром НАТО Йенсом Столтенбергам. Сустрэўся Зеленскі і з кіраўнікамі міжнародных бізнес-структураў і найбуйнейшых фінансавых фондаў свету. А ягоны выступ стаў адной з найважнейшых падзеяў форуму. Дарэчы, тэзісы Зеленскага сугучныя таму, што казала ў Давосе і Святлана Ціханаўская. Калі хтосьці думае, што вайна датычыцца толькі ўкраіны, то гэта фундаментальная памылка. Магчымыя кірункі і нават тэрміны новай расійскай агрэсіі за межамі ўкраіны становяцца ўсё больш відавочнымі. Якая еўрапейская нацыя сёння можа прадставіць баяздольную армію, роўную нашай, каб стрымаць Расію? Калі потым давядзецца разам змагацца супраць Пуціна, ці не лепш цяпер скончыць з ім і ягоную ваенную стратэгіяй? Калі нашыя смелыя мужчыны і жанчыны ўжо робяць гэта. Владзімір Зеленскі падзякаваў саюзнікам за кожны пакет антываенных санкцыяў і заклікаў спраўдзіць, наколькі яны працуюць. Ён падкрэсліў, што сёлета замарожаныя актывы Масквы і расійскіх алігархаў мусяць быць скіраваныя на абарону і рэканструкцыю ўкраіны. Чым больш грошай страціць Пуцін, тым больш ён пашкадуе аб пачатку вайны, заявіў Зеленскі. Гэта першая паездка ўкраінскага прэзідэнта ў Давос з пачатку поўнамаштабнай вайны. Раней ён выступаў на форуме праз відэасувязь. Вакол рызыкі, выклікі і пагрозы на паседжанні ў Лукашэнкі разглядалі праекты новай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі і вайсковай дактрыны Беларусі. Самая гучная змена – праект дакументу утрымлівае, цытата, «погляды Беларусі на імавернасць прымянення тактычнай ядравай зброі». А гэта ўжо грозьба ўсяму свету. І пра гэта пасля нарады заявіў Віктор Хрэнін, міністр абароны узурпатара. Алесь Яшченко. Лукашенко змяняе канцэпцыю нацыянальнай бяспекі і ваеннай дактрыны Беларусі. Абноўленыя дакументы, у якіх сабраныя погляды на запэўніванне военной бяспекі, мае зацвердзіць так званы всебелорусский народный сход. В новой военной доктрине происходящие кардинальные изменения в военно-политической обстановке, новые военные опасности учтены в полном объеме. Як прыклад вонкавай военной небяспекі Лукашенко прыводзіць чамусьці няблізкую геаграфічна вайну ва ўкраіне. Посмотрите, что происходит на Ближнем Востоке. Пры гэтым самаабвешчаныя ўлады ў асобе міністра абароны Віктора Хрэніна падкрэсліваюць, нічога глобальнага ў новай дактрыне не зменіцца. Маўляў, мы миролюбівыя, але для абароны выкарыстаем увесь патэнцыял. Мы четко определили и доводим взгляды Республики Беларусь на применение размещенного на нашей территории тактического ядерного оружия. Як адрэагуе Захад на тое, калі новая дактрына будзе ўтрымліваць, цытата, погляды на выкарыстанне ядравай зброі? Яны могуць пісаць в гэтых дакументах все, што заўгодна. Праблема ў тым, што гэта выключна для такой палітычнай прапаганды. Заходнія вайскоўцы будуць глядзець вось на тыя мерапрыемствы, якія патрэбныя для практычнага выкарыстання ядернай зброі. Вось гэта іх будзе цікавіць значна больш, чым нешта ўпісанае ў дактрыне тых дзяржаваў, якія нават не могуць прымаць рашэнні па выкарыстанні гэтай зброі. Але, безумоўна, гэта сведчыць пра тое, што ў цяперашнім моманце нават стратэгічна ў сферы бяспекі Лукашенко арыентуецца на Расію.
Разам з той жа Расіяй пагрозу на захадзе бачаць і ў Беларусі. Днямі нямецкае выданне «Більд» са спасылкаю на сакрэтныя дакументы Бундесверу паведаміла пра планы Крамля атакаваць усходні фланг НАТО пры дапамозе Беларусі. Гэта можа адбыцца ў траўні 2025-го. Такі сцэнар нашыя эксперты называюць малаверагодным. Тое, на што нам варта звярнуць увагу, гэта тое, што Расія будзе праводзіць гібридныя атакі, Расія будзе выкарыстоўваць палітычную нестабільнасць, якая будзе і ў краінах еўразвязу, паколькі нас чакаюць выбары ў некаторых краінах плюс выбары в Еўрапарламент. У самой жа Беларусі мілітарызацыя працягвае пранікаць у школы і вучэльні. Міністэрства адукацыі зацвердзіла праграму факультатыву «Ваенны пераклад» па ангельскай мове. Для вучняў 10-11 класаў сярод яго задачаў фармаваць прафесійныя навыкі ваеннага перакладчыка і атрымаць веды пра структуры ўзброеных сілаў ЗША і Вялікай Брытаніі. У тым ліку наведнікі курсу будуць вучыцца перакладаць допыты палонных. Ідэя вось такой увогуле мілітарызацыі грамадства і прынамсі такога асабліва уцягнення ў гэта дзяцей сістэмы адукацыі, гэта дрэнны званочак, бо гэта акурат вось адзін з прызнакаў схілення аўтарытарызму. А ў тэхналагічным універсітэце будуць рыхтаваць спецыялістаў для працы з дронамі. Адметна, што праграму праектавання, будавання, эксплуатацыі беспілотных сістэмаў ствараюць паводле метадычак Казанскага тэхнічнага універсітэту імя Тупалева і Маскоўскага авіяцыйнага інстытуту. Алесь Яшченка, Белсат. Прызначэнне пад выглядам выбараў стала вядома, за якіх кандыдатаў прапануюць беларусам аддаць свой голас 25 лютага. Тады мае адбыцца адзіны дзень галасавання ў палату прадстаўнікоў гэтак званага парламенту і мясцовыя саветы дэпутатаў. Ці мае цяперашняя электаральная кампанія асаблівасці і прыкметных удзельнікаў, высвятляў Александр Дзегцяроў. Амаль 3 чалавекі на месца. Такі конкурс на пасаду дэпутата ніжняй палаты парламенту. Цэнтр выбаркам апублікаваў спіс 298 чалавек, імёны якіх трапяць у бюлетэне для галасавання 25 лютага. Это такая палата пенсіянераў. Яна і раней такой была, па сутнасці. Вось. Але цяпер, в сувязі з утварэннем Всебеларускага народнага сходу, то статус дэпутата палаты прадстаўнікоў, ён як бы яшчэ паніжаецца ў сэнсе нейкіх рэальных паўнамоцтваў, рэальных уладных функцый. Увайсці ў склад палаты маюць 110 асобаў. І сярод кандыдатаў даволі шмат працаўнікоў сістэмы Міністэрства ўнутраных справаў, следчых, пракурораў і вайскоўцаў. Бадай найбольш вядомы Александр Барсукоў, былы намеснік кіраўніка МУС, а цяпер памочнік Лукашэнкі па Менску. Ён асабліва запомніўся тым, што падчас мірных пратэстаў 2020 года асабіста праведаў затрыманых на Акрэсціна, каб спраўдзіць умовы ўтрымання пасля публікацыі інфармацыі пра гвалт і катаванні ў застенках Менскага цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў. Як кажуць, залаты парашут. Чалавек займае нейкую пасаду, адпрацаваў, магчыма, выгарэў з пункту гледжання на ўж самыя вышэйшыя ўлады, але проста выкідаць на сметнік, неяк нельга, незручна. І чалавеку даецца такі парашут. Пра свае амбіцыі заявілі і былы прапагандыст Александр Шпакоўскі, старшыня Федэрацыі прафсаюзаў Міхаіл Орда, дырэктар Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Вадзім Гігін і старшыня партыі Белая Русь Раманаў. Таксама кіраўнік Беларускага чырвонага крыжа Дзмітрый Шаўцоў, які ўжо адбыў падвойны тэрмін дэпутатам. Праз візіты Шаўцова на акупаваныя тэрыторыі Украіны, датычнасць да вывазу украінскіх дзяцей Міжнародны чырвоны крыж прыпыніў сяброўства беларускага падраздзялення ў гэтай арганізацыі. І акурат балатаванне ў дэпутаты можа стацца ракіроўкаю для змены кіраўніка Чырвонага крыжа, каб вярнуць страчанае фінансавае падтрыманне. Если они поставят такую нейтральную, пока что нигде особо не зашкварившуюся фигуру из сотрудников, руководителей региональных Красного Креста или еще кого-то, из секретариата, то, я думаю, не будет никаких претензий у международных организаций. Збіраецца ў палату прадстаўнікоў і цяперашняя міністарка працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. З нечаканых асобаў у спісах Ігор Сергіенка, старшыня адміністрацыі Лукашэнкі. Ён падаў сваю кандыдатуру на рэгістрацыю ў апошні дзень. Напэўна, мяркуецца іншы чалавек на гэтую его пасаду, на кіраўніцтва адміністрацыі. А яго як бы не забылі, так
добра з ім абыдуцца. Прадстаўнікі дэмакратычных сілаў заклікаюць не браць удзел у гэтак званых выбарах. А вось арганізацыя «Сумленныя людзі» наадварот заклікае скарыстаць гэтую магчымасць і далучыцца да ініцыятывы «Актыўны байкот». То бок дасканала патлумачыць блізкім усе акалічнасці гэтай электаральнай кампаніі. Этот период надо использовать как возможность, что все равно задача демократических сил, даже в условиях вот такого сильного авторитарного режима, все равно искать возможности строить гражданское общество внутри Беларуси. Аднак эксперты прадказваюць, што выбары ў палату прадстаўнікоў адбудуцца без неспадзяванак. Александр Дегтяров, Белсат. Дадам спадарства, што апантаная прыхільніца рускага міра і змагарка супраць беларускай культуры ды пісьменства Вольга Бондарова збіраецца балатавацца ў Менскі гарадскі савет. Канкурэнты Бондаравай, прадстаўніца Белай Русі Святлана Пазняк і беспартыйны ідэолаг вайсковай часткі 3214 Михаил Адамчык. Для адных праблема, для другіх жарты, а многім беларусам стане цяжэй знаёміцца. Папулярны заходні сервіс онлайн-знаёмства Tinder хутка сыдзе з Беларусі. Адпаведнае прыкладанне стане недаступным. Амерыканская кампанія-ўладальнік не тлумачыць свае дзеянні, але летась у чэрвені аналагічнае рашэнне прынялі і па Расеі. Ці пачнуць беларусы больш знаёміцца ў афлайне? Уладзіслаў Корсак. Шчодра стаўце суперлайкі і выкарыстоўвайце іншыя бонусы. Асабліва, калі маеце платную падпіску. Часу ў вас да Дня Святога Валянціна уключна. З 15 лютага кампанія-ўладальнік Match Group закрывае папулярны сервіс онлайн-знаёмстваў Tinder у Беларусі. Я думаю, насамрэч, што Tinder быў самай папулярнай прылады ў беларусаў. І сказаць так адразу, што найбольш папулярна акрамя Тіндера, вельмі складана, тому што, здаецца, у кожнай узроставай групе гэта будзе нейкае сваё. З'яўленне і развіццё падобных да Тіндеру сервісаў моцна спрасціла камунікацыю. Знік асноўны паводле псіхолагаў стоп-фактар офлайну, боязь зрабіць першы крок. Не менш важная і эканомія часу на тое, каб атрымаць жаданы вынік знаёмства. Вот этот прекрасный цветок, он прекрасен, как и вы. Адзін толькі Tinder, згодна са статыстыкаю, за летась налічвае больш як 75 мільёнаў карыстальнікаў. Амаль 80% з іх – мужчыны, 30% карыстальнікаў ужо ў шлюбе. Штодзённа ў Тіндэры адбываецца больш за 30 мільёнаў супадзенняў, калі карыстальнікі ставяць узаемныя лайкі, пасля чаго для іх робіцца даступнае ліставанне. 95% мэтчаў ідуць на офлайн-спатканне цягам 2-7 дзён пасля знаёмства ў Тіндэры. Аднак знікненне гэтага сервісу не трагедыя, мяркуе нашая суразмоўца. Можа быць, людзі пачнуць глядзець вакол сябе, да, і там, напрыклад, не ведаю, паглядзяць на свайго калегу і падумаць, так вось жа моя пара тут сядзела, а я нешта там у Тіндэры лістала весь гэты час. Варта памятаць, што папулярнасцю сервісаў онлайн-знаёмстваў актыўна карыстаюцца махляры. Паводле блізкай да злачынцаў схемы дзеюць і сілавікі Лукашэнкі. Пасля 2020 года яны шукаюць на дэйтынг-сервісах анкеты, дзе ёсць здымкі з пратэстаў, знаёмяцца пад выглядам звычайнага карыстальніка і правакуюць размовы на палітычныя тэмы. Пасля гэтага адбываюцца затрыманні, вядомыя як мінімум 3 такія выпадкі. Калі вы чуеце ўжо інтуітыўна, што нешта не так, лепш ужо спыніцца ці пераспрасіць, задаць больш пытанняў аб гэтым чалавекам, ці ён сапраўдны, там запрасіць нейкія спасылкі на яго натуральныя яго соцсеткі і яго аккаунты. Тіндер выйдзе, аднак небяспека застанецца. Напрыклад, яго папулярны сярод беларусаў расійскі аналаг Мамбару мусіць захоўваць змест ліставання расійскіх карыстальнікаў цягам 6 месяцаў і перадаваць звесткі спецслужбам па запыце. Хто гарантуе, што негалосна тое ж не датычыць і беларусаў? Ёсць і небяспека іншага тыпу. Актыўныя і ўразлівыя карыстальнікі праграмаў для знаёмстваў могуць трапіць у псіхалагічную пастку. Шмат людзей становятся залежнымі именно ад виртуальных знаёмств, і самаацэнка, самаадзнака чалавека становіцца залежнай дакладна ад таго, колькі мне там чалавек паставілі лайкаў, і яго рэальнае жыццё ці знаёмства ў рэальным жыцці ідуць у заняпад.
Паводле ініцыятывы Матолька Гелп пасля 24 лютага 2022 года Беларусь пакінулі прыблізна 160 кампаніяў. Сярод іх папулярныя онлайн-сервісы знаёмстваў Баду і Бамбл, а таксама для рэзервацыі гатэляў і апартаментаў Airbnb і Booking. Уладзіслаў Корсак, Белсат. І яшчэ адна тэма. Калісьці гэтую газету расхоплівалі з прылаўкаў як гарачыя піражкі, а сёння яе упаў да мізэрных паказнікаў. Пра пакручасты шлях некалі самага папулярнага спартовага выдання Беларусі і тое, у якіх умовах прэсбол сустракае свой 33-й дзень народзінаў, Ян Федарович. Спартовая газета «Прэсбол» адзначае дзень нараджэння. Першы нумар выдання выйшаў 33 гады таму, 16 студзеня 1991 года, тыражом 75 тысяч асобнікаў. Это было какое-то событие. То есть купить пресс-бол было очень трудно в киосках. Их, хотя и тиражи были приличные, но с первого номера мы поняли, что это какой-то прорыв в нашей журналистике и в спортивной тем более. Подобрался коллектив такой единомышленников, которые хотели делать что-то интересное, и им это удавалось. Прафесіяналізм журналістаў, заснавальнікаў газеты адзначалі не толькі чытачы, але і маладыя калегі. Прийсці працаваць у прэсбол той для мяне было вялікім гонарам, таму што побач са мной у тых кабінетах, у тых калідорах працавалі выбітныя журналісты. Гэта вялікі досвед, і тое, што я умею ў журналістыцы, гэта дзякуючы прэсболу. Прэсбол гэта была газета не толькі спартовая, гэта была таксама, я мяркую, і грамадска-палітычнае выданне. Журналісты прэсбола не падладжваліся пад спартовыя і не толькі спартовыя ўлады, а пісалі менавіта пра тое, што хвалявала чытачоў. Прэсбол заўсёды быў такім шарсцістым выданнем, якое магло паказаць зубкі і пасмяяцца з нейкіх палітычных рэчаў таксама. І такое выданне магло крытыкаваць чыноўнікаў ад спорту, і паступова прыйшло да таго, што для вот такого крытычнага выдання, самастойнага, незалежнага выдання проста не знаходзіцца месца ў рэаліях Беларусі. Заняпад пачаўся не сёння. Газета з цяжкасцю прайшла праз крызіс папяровай прэсы, што напаткаў яе на пачатку 2010-х гадоў. Значная частка аўдыторыі пачала спажываць такога кшталту навіны на электронных носьбітах, на тым же самым Ютубе, на сайтах. А модель манетызацыі ў інтэрнэце даволі моцна адрозніваецца ад папяровага выдання. Але галоўны удар выданне атрымала ў 2020-м. Газета падтрымала пратэсты беларускага народу супраць фальсіфікацыі выбараў і трапіла пад зачыстку. Усё, што было ў краіне, у тым ліку і ў прэсболе, усё, што рабіў прэсбол раней, гэта было адно. А пачынаючы з 9 жніўня наступіла іншая, новая эра. У новай эры прэсболу трэба проста такі затупіцца. На пачатку 2021 года з выдання сышла большая частка аўтараў. Цягам паўгоддзя змяніліся 3 галоўныя рэдактары. Але ачомацца ад крызісу прэсбол не здолеў. Газета страціла не толькі топовых журналістаў, але і большасць чытачоў. К сожалению, вот сейчас нам надо констатировать, что последние года 3 газета просто не то что умерла, она сдохла. Просто в муках вот так вот сдохла, как плешивая собака под забором. Это обидно, конечно, очень обидно. Цяпер прэсбол, які ў выніку фінансавых цяжкасцяў цалкам перайшоў ва ўласнасць Федэрацыі футболу, усё цяжэй адрозніць ад прапагандысцкіх паблікаў. Ворагі вычвараюцца ў памкненні прыдумаць спосабы, як не дапусціць беларусаў да стартаў на топ-спаборніцтвах. Ствараюць усё новыя і новыя перашкоды, блефуюць гучнымі заявамі аб байкоце Алімпіяды, чэмпіянатаў свету і Еўропы ў выпадку допуску на іх беларусаў і расіянаў. Яны разумеюць усё, што адбываецца, і таму тое, што яны кажуць, яны за гэта, я так думаю, што нейкую такую жыццёвую адказнасць яны панясуць. Гэта ім з гэтым ночыць, ім з гэтым спаць. Сёння прэсбол – гэта 2 тыднёвыя нумары агульным тыражом менш за 6 тысяч асобнікаў. Скарочаная колькасць старонак і неабходнасць пісаць у асноўным пра футбол ды несправядлівыя санкцыі. Ян Федарович, Белсат.
Пераносімся ў замежжа. На Блізкім усходзе ўся ж неспакойна. Іран абстраляў поўнач Іраку і Сірыі. Корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі заявіў, што удары наносіліся балістычнымі ракетамі. Нападу, як сцвярджаюць іранскія сілы, падлёг у тым ліку ізраільскі шпіёнскі цэнтр каля гораду Эрбіль, сталіцы курдскай аўтаноміі на поўначы Іраку, а таксама цэлі ў Сірыі, звязаныя з так званай ісламскай дзяржавай. Як паведамляе Ройтер, са спасылкаю на крыніцы ў спецслужбах, выбухі былі чуваць прыкладна за 40 кіламетраў ад Эрбілю. У гэтым раёне сярод іншага месціцца консульства ЗША і жылыя раёны. Дзярждэпартамент Злучаных Штатаў заявіў, што амерыканскія аб'екты пры ўдары не пацярпелі, аднак асудзіў дзеянні Ірану як безадказныя. Улады іракскага Курдыстану паведамілі, што ў выніку іранскіх удараў загінулі прынамсі 4 мірныя жыхары, 6 атрымалі раненні. А цяпер, уласна, з ЗША і без сюрпрызаў. Пасля падліку 95% галасоў Дональд Трамп атрымаў упэўненую перамогу ў штаце Аева. Былому амерыканскаму прэзідэнту аддалі перавагу 55 тысяч са 109 тысячаў выбарнікаў. Гэтая перамога дае Трампу магутны старт у барацьбе за вылучэнне на прэзідэнцтва ад рэспубліканскай партыі сёлета ў лістападзе. Наступны этап – першыя праймерыс рэспубліканцаў у Нью-Гэмпшыры ўжо 23 студзеня. Рэспубліканская партыя мае вызначыцца з кандыдатам, які пойдзе ад яе на выбары прэзідэнта ЗША да канца вясны. Першая перамога Трампа. Былы прэзідэнт ЗША атрымаў большасць галасоў 51% на ўнутрыпартыйным галасаванні ў штаце Аява. Гэта быў неймаверны досвед. Людзі былі... Гэта трэці раз, калі мы перамагаем. І гэта нягледзячы на тое, што палітычны лозунг Трампа фактычна не змяніўся за апошнія 8 гадоў. Як і раней, ён хоча, цытата, зрабіць краіну вялікай. А яшчэ, у выпадку перамогі на прэзідэнцкіх выбарах, скончыць вайну ва ўкраіне. Адсутнасць больш дакладнай перадвыбарчай праграмы не замінае Трампу мець падтрыманне сярод ягонага электарату. Большасць людзей лічыць, што ён заслугоўвае яшчэ адной спробы. Я падтрымліваю Дональда Трампа. Ад самага пачатку я верыла, што гэтай краіне будзе кіраваць іншы палітык. Думаю, вырашальным фактарам для прэзідэнта ёсць тое, наколькі ён дынамічны лідар. Мы бачым, што ён зрабіў свой першы тэрмін, мы хочам, каб гэта зноў паўтарылася. Другое месца, 21% галасоў, атрымаў найбліжэйшы супернік Трампа, губернатар Флорыды Рон ДеСантыс. Прыхільнік крайне кансерватыўных поглядаў. Ён выступае за смяротнае пакаранне і супраць абортаў, а таксама супраць кантролю над зброяй. На дадатак ДеСантыс прапаноўваў скараціць вайсковую дапамогу ўкраіне, бо гэта, маўляў, адцягвае ўвагу ад надзённых праблемаў у самых Злучаных Штатах. Мы рэпрэзентуем шанец павярнуць назад вар'яцтва, якое мы назіраем у краіне, павярнуць назад ад упадку ў краіне і даць ёй новае нараджэнне свабоды. 19% набрала Нікі Гейлі, былая амбасадарка ЗША ў ОАН. Яна шмат у чым салідарная з палітыкаю сваіх супернікаў. Адрознівае яе пазіцыя адносна Украіны. Гейлі упэўненая, што перамога Кіева ў вайне цалкам адпавядае інтарэсам нацыянальнай бяспекі ЗША. З гэтай прычыны, упэўненая яна, Амерыка павінна і ў будучыні падтрымліваць Украіну зброяй. На чарзе Польшча і краіны Балтыі. Гэта краіны НАТО, праз якія Амерыка ўступіць у вайну. Гаворка ідзе пра папярэджанне вайны. Галасаванне ў Аяве адбывалася не ў выглядзе праймерис, а праз сістэму кокусаў. Кокусы – это скорее такие партийные дискуссионные клубы, и они общаются там, обсуждают кандидатов, слушают какие-то политические речи, и под конец дня они уже голосуют за кандидатов, который им в итоге больше всего понравился. У палітычных колах Злучаных Штатаў Аяву называюць штатам-важаком, бо абраны тут кандыдат атрымоўвае рэпутацыю лідара, што можа паўплываць на вынікі ў іншых штатах. Выбары ж прэзідэнта ЗША запланаваны на 5 лістапада сёлета. Марыля Дакуцька, Канстантин Карней, Белсат. А тым часам у Беларусі поўная пара ідзе прыгатаванне да лукашэнкаўскіх без выбараў. Спісы складзеныя засталося
прызначыць пераможцаў, а можа яны ўжо прызначаныя. Пагаворым праз момант у студыі Белсат, а ў аб'ектыве ўсё. Пераходзьце на іншую спасылку, калі вы з намі на Ютубе. Да сустрэчы.